Раніцей, раніцей, рано, раненько, ледь сонце узыдзе. Я чакала, мама прыйдзе па мяне, нечым цёплым, цёплым ахіне. Бо так холодно, аж зубы ляскацяць, за дратамі, за калючымі стаяць. Тут, куды прыгналі нас, адных дзяцей, пад дажджом наскрозь прамоклых да касцей. Мама прыйдзе, мама ўпросіць вартавых адпусціць мяне дадому, да сваіх. Мама возьме моцна-моцна за руку, павядзе мяне па мосце за раку. Да бабулі, а бабулечка злягка поўны кубак мне налье малака. Ды на печ пасадзіць, ножкі пагрэць, кот-вуркот са мной захоча дурэць. Але раніцы не было, але сонца ў той дзень для мяне не ўзышло. Уначы, калі гуртам мы плакалі ціха за дротам, засвяцілі пражэктары раптам, наўсцяж адчынілі вароты і спусцілі на нас зграю страшных аўчарак вялізных. Мы не зналі, што іх доўгі час не кармілі наўмысна. Пакрамсаны, паклычаны ікламі ледзьве жывы, мы ляжалі, стагналі, пакуль не дабіў вартавы.